Усім прывітанне для вас працуе Зміцер Лукашук і з намі на сувязі эканаміст Ярослав Романчук. Пра што паговорым сёння? А пра складаныя часы, якія чакаюць нашу эканоміку. Ну вось галоўная прычына, калі верыць ўсё ж такі і экспертам у тым, што ва ўсім свеце будуць праблемы з эканомікай, гэта каранавірус, закрытыя межы, згубленыя там нейкія сувязі і гэтак далей. Але вот калі верыць Лукашэнку, то каранавірус гэта ўжо не столькі хвароба, колькі палітыка і эканоміка. І вось, маўляў, праціўнікі рэжыму толькі чакаюць, калі ж наша эканоміка лясніца як наступства каранавіруса, і яны дакладней возьмуць Беларусь цёпленькай. Ну вот не дачакаюцца, перакананы Лукашенко. Дык ўсё ж такі, што адбываецца з эканомікай? Ярослав, сусветныя нейкія там тренды эканамічныя, якія сапраўды чакаюць нас нейкія такія цяжкія складаныя часы і давядзецца усім зацягваць паясы? Перш за ўсё, прывітанне, Дзміцер, прывітанне сябры. Дзміцер нават не даў мне магчымасці з вами прывітацца. Ён такі зноў быў заклапочаны праблемамі сусветнай эканомікі. Ну, самой справе крызісу беларускай эканомікі пачаўся яшчэ ў 2019 годзе, рэцэсія, і нагадаю, што за апошнія 10 гадоў тэмпы ўзросту нашай эканомікі не перавышалі 1% ВУПу. Это сведчыць пра тое, што стагнацыя, безумоўна, не мае дачынення да каранавіруса, які можа альбо паскорыць гэтыя працэсы, альбо палепшыць. Ну, паколькі Pfizer не з'яўляецца сусветнай эканомікай, сусветнай фірмай, беларускай фірмай, якая, нагадаю, ўжо амаль прадставіла свету сваё антывіруснае лекарства, якое будзе, спадзяемся, напрыканцы года ўжо уведзена і выпрабавана і пратэставана, вось, то іншых крыніцаў ўзросту, акрамя вось галачна-палачнай сістэмы, не бачу. І беларуская мадэль ЗАВОК Дзяржплан, вось, яна проста як паступова, але ў аднабаковым кірунку пагаршаецца. І што б ні казала там сусветная эканоміка, Міжнародны валютны фонд, Еўрапейскі банк развіцця, тэмпы ўзросту эканомікі Беларусі будуць яшчэ ніжэйшыя, і калі не будуць яшчэ нават мінусавыя. Чаму? Вось выглядзе сусветная эканоміка. Кітай нават у гэтым годзе выйдзе ў плюс. Але Кітай гэта вось такая фабрыка, якая працуе на весь свет, і ён пры дапамозе там і крэдытных рэсурсаў, і даўгоў таксама выйшаў на ўзровень плюсу. Калі паглядзім на еўрапейскія краіны, еўразвяз, там, ну, будзе -5, -7. Амерыка таксама будзе ў мінусе. Калі не будзе вось другой альбо трэцяй хвалі каранавіруса, калі будзе лекарства, то эксперты аднагалосна спадзяюцца, што ўзрост сусветнай эканомікі будзе недзе 3,5–4%, зноў калі не будзе нейкіх форс-мажораў. У беларускай эканомікі, калі нават гэта будзе, так, ну, безумоўна, энергетычныя тавары гэта будуць карыстацца попытам. Мы бачым, што нафта таксама падаражэла на фоне добрых навінаў ад Pfizer. Мы бачым, што таксама, калі будзе эканоміка сусветна ўзрастаць, тады і попыт на нашы ўгнаенні будуць растаць, і на металы. Мы так і так за некім чынам зацыклены вось на гэтыя ланцужкі, у якіх мы робім, ну, не нейкія высокатэхналагічныя разумныя тавары, а суравіну альбо інвестыцыйныя тавары, якія выкарыстоўваюць іншыя. Але ці гэта дастаткова для таго, каб беларуская эканоміка нават узашла альбо дабілася тэмпа ўзросту і ўзроўню, напрыклад, 17-го года альбо 14-го гадоў. Нагадаю, у 14-м годзе беларускі ВУП быў амаль 79 мільярдаў даляраў, у гэтым будзе, ну, думаю, што ніжэй нават за 60. І вось тут пытанне добрае, ці дастаткова ці не. Я тут негатыўна ставлюся да ацэнак, таму што, перш за ўсё, на працягу апошніх 3–4 месяцаў беларускія ўлады
паслядоўна ліквідавалі, ліквідуюць тыя актывы, тыя рэсурсы, на якіх можа быць паскарэнне эканамічнага ўзросту. Перш за ўсё, гэта нематэрыяльныя рэсурсы, людскі капітал, прадпрымальніцкі капітал, IT-сектар, а таксама тыя людзі, якія могуць быць таксама убудаваны ў ланцужкі даданай вартасці, якіх таксама ў Беларусі не будзе, таму што іх паслядоўна выганяюць. І вось улады з'яўляецца асноўным чыннікам дэградацыі беларускай эканомікі, спаўзання ў той крызіс, які мне нагадвае апошнюю чвэрць 80-х гадоў, калі разваліўся Савецкі Саюз. Вось мы бачым, як на нашых вачах развальваецца беларускі Савецкі Саюз, таму што гэта сістэма, як стала вядома відавочна, не можа сабе рэфарміраваць, яна не можа нават па прыказу жорсткаму Александру Лукашенко перастаць быць галачна-палачнай, тым больш, што асноўнае, як кажа Лукашенко, яшчэ адзін крыніца ўзросту, верховенства права, ён сам парушыў, кажучы, што, ведаеце, ёсць такія моманты, калі не да закону. Вот калі не да закону, тады не да развіцця, не да інвестыцыяў, не да прадпрымальніцтва. А номенклатурна-сілавыя кланы, якія сёння з'яўляюцца асноўнымі прадпрымальнікі, інвестарамі і бенефіцыярамі той сістэмы, яны ўжо прыгатаваліся для таго, каб зрабіць прыхватызацыю. Вось уже ёсць такія захады, і гэта будзе не пад лозунгам ліберальных рэформаў, гэта будзе пад лозунгам паляпшэння якасці дзяржаўнага кіравання карпаратыўным сектарам. Так што нас чакаюць вельмі непростыя часы, у якіх, на жаль, асноўную скрыпку будуць гуляць, як кажу, іх распараджальнікі чужога, калі зноў беларуская рэвалюцыя ў гэтым годзе альбо на пачатку наступнага не прывядзе да ўлады іншых людзей. Ярослав, пра рэвалюцыю і яе ўздзеянне на эканоміку давайте крыху пазней. Я зараз вас так бы мовіць, крыху патролю. Колькі мы з вами знаёмыя, шмат гадоў, і пастаянна, колькі мы з вами і так размаўлялі, в эфіры размаўлялі, вы заўсёды казалі, што эканоміка разваливаецца, будучыня цьмяная, вось усё лясніца і рухне. І конечно, таких прорываў, таких выбухаў эканамічнага цуду не назіраем, але і не ляскаецца. Жывем, здаецца, нармальна, можа горш за пэўных суседзяў, але там за іншых і не горш. Так ўсё ж такі, дзякуючы чаму не ляскаецца? Ведаеце, я не пагаджуся з тым, што не ляскаецца, таму што ў нас параўнанне ляскання, гэта такое, як кажа Лукашенко. Вось глядзіце, у 94-м годзе быў голад амаль, картачкі на харчаванне прадукты. Да, без штаноў хадзілі, да. Страшэнныя, мух, котлеты, ўсё. Такога не было, безумоўна. Найгоршыя часы былі 91-2 год, які былі абсалютна непрафесійна кіраванне Кебіча і посткамуністаў, вось тады на Беларусі. Але зноў, калі мы параўнаем з 94-м годам, гэта параўнаць, напрыклад, з галадаморам 30-х гадоў, альбо 1913 годзе. Але паглядзіце, калі мы бачым, што в 2010 годзе ВУП на душу насельніцтва ў Беларусі складаў крыху больш за 6 тысяч. У гэтым годзе 10-11 гадоў прайшло, і ў нас паказчык ніжэйшы за тое, што было ў 2010 годзе. Што гэта як не крызіс? Калі б не было трудалюбівых, прадпрымальніцкіх, ініцыятыўных беларусаў, якія насупереч усяму працуюць і робяць гэту вытворчасць, калі б не было попыту на менавіта тавары, якія вытворчасці былі зроблены яшчэ 40 гадоў таму, Беларусь калі. Гэта, ведаеце, гэта Бог так паслаў нам угнаенне, а не Лукашенко, а не камуністы. Зноў нафтаперапрацоўка, гэта схематоз, які працаваў, таксама ён свае рэсурсы вычарпаў, але таксама нафтапрадукты ёсць. Паглядзім металы, паглядзім там энергетыка. Тыя паказчыкі ёсць, гэта дутыя паказчыкі неякасныя, якія таксама сведчаць пра тое, што Беларусь ужо апынулася ў крызісе. І калі мы кажам, што вось, глядзіце, вот такое параўнанне. У 2000 годзе, калі Лукашенко быў на пачатку другой сваёй кадэнцыі, мы былі па ВУП на душу насельніцтва заможнейшая, багацейшая за кітайцаў на 35%.
У 2025 годзе, згодна з прагнозам Міжнароднага валютнага фонда, калі вось нічога не змяняць, мы нават да паловы кітайскага ВУПу не будзем дацягваць. І вось па ўсім паказчыкам, якія мы маем, мы былі, напрыклад, заможней, ну, такія сам на самым узроўні, як Эстонія, як Польшча, як Чэхія, Эстонія на пачатку 90-х. Мы будем мець ВУП там не цэлых 7,5 тысяч у 2025 годзе. Пры гэтым Польша будзе мець 23 тысячы, Чэхія будзе мець 33 тысячы амаль, што гэта ніяк не, як кажуць, адставанне, якое з'яўляецца чыннікам не нашай лені, не нашай не стаўлення да працы, а з'яўляецца чыннікам таго, што Беларусь захоўвае дзяржаўную гаспадарку, і у нас дзейнічае законы і паняцці ЗАО Беларусь са схематозам, а не сапраўднай рынкавай ліберальнай эканомікі. Беларусь ніколі не галадала. Ведаеце, в 80-х годах, калі там мои сябры, я ездзіў у Расію, тады Савецкі Саюз, тады расейцы здзіўляліся, адкуль нас каўбаса, сланіна, адкуль нас толькі рэчаў, і казалі, што Беларусь жыве в камунізме. Вось у гэтым камунізме, калі мы ацэньваем дабрабыт насельніцтва з пункту гледжання вось харчавання ў крамах, ну так, у нас сёння добра, і мы не ўпадзем ніжэй плінтуса, ніжэй за Буркіна-Фасо. Але калі мы глядзім з крытэрыямі інавацыйнасці, канкурэнтаздольнасці, імпорт на душу насельніцтва, напрыклад, які у нас альбо экспорт, мы глядзім, як мы прайгралі і Літве. Ведаеце, што вось наша экспортаарыентаваная эканоміка пры імпортазамяшчэнні сёння вырабляе у абсалютных цифрах менш экспорту, чым Літва. А по насельніцтву Літва амаль у 4 разы меншая за Беларусь. Так хто прайграў? Мы з'яўляемся лузерамі, мы як краіна і ўрад, безумоўна, які працягвае думаць, што у нас нейкі цуд. А гэта цуд просто, ну, загніванне такое. А з пункту гледжання таго, што Беларусь уже страціла амаль 1 мільён людзей, якія з'ехалі з краіны, і кожны дзень прыходзяць вельмі сумныя навіны о тым, што там 30 людзей з'ехала IT-кампаній, там 100, там 600. І вось, калі так вот пойдзе, а колькасць пенсіянераў у нас павялічваецца, то праз 10 гадоў мы уже будем думаць пра тое, як захаваць узровень 2020 года як некі паказчык дабрабыту. Вось да чаго мы скаціліся, і таму я кажу пра сістэмны ідэалагічны крызіс, у якім знаходзіцца наша краіна. Калі паглядзець на сітуацыю, якая зараз адбываецца з тым жа самым IT-сектарам, на які там апошнія гады ледзь не маліліся і паказвалі, што вось глядзіце, якія тут у нас поспехі. Я то кожны дзень чую, што тая IT-кампанія закрылася, тая правяла там рэлакацыю, яшчэ і яшчэ. З прыватным бізнесам таксама невядома што. Як зараз паступяць прыватныя прадпрыемствы, якім загадалі зрабіць там у сябе суполкі афіцыйнага прафсаюзу, таксама незразумела. От што чакаць ад гэтай прыватнай ініцыятывы? Якія страты магчымыя будуць ад страты IT-сектара ў прыватным бізнесе, гледзячы на тое, што адбываецца вакол? Мне сумна стала ад таго, што не толькі Лукашенко, Галоўченко, але таксама шмат калегаў з так названай незалежнай аналітыкі, незалежных экспертаў кажуць, што добра, што ў 94 годзе Лукашенко не пайшоў на рэформы, на прыватызацыю, лібералізацыю, таму што гэта прывяло бы да нейкіх сумных результатаў, і гэтыя людзі робяць спасылкі на Венгрыю, на Угоршчыну, на Польшчу, але гэтыя краіны маюць пад 20 тысяч даляраў на ВУПу, гэтыя краіны маюць вельмі добрыя сацыяльныя паказчыкі, і казаць, што гэта лузеры, гэта просто стаць прапагандыстам і уступіць у такую групу прапагандыстаў, апраўдальнікаў рэжыму Лукашенка, таму што гэта вельмі здзіўляе такая менавіта стаўленне. Ведаеце, пазіцыя Лукашенка. Мы зробім там 5 мільярдаў даляраў з нашымі сербскімі, арабскімі сябрамі, мы зробім там 1-2 мільярды з нашым гуцырыевым расійска-кіпрскім сябрам, мы зробім гешэфт з нейкімі
офшорамі, якія прыйдуць сюды грошы ніадкуль неведама адкуль, і будзем жыць, як будзем жыць. Гэта захоп беларускай эканомікі тымі людзьмі, якія вось на працягу апошніх 20 гадоў зарабілі мільярды даляраў і сёння хочуць за гэта мільярды даляраў захапіць беларускую маёмасць. Гэта вельмі небяспечны шлях. Вось таму яны думаюць, каб мы з вами думалі пра іншыя рэчы, яны кажуць, ну давайте вот БелАЭС яшчэ другую збудуем. Ну, БелАЭС другую збудаваць, гэта такая безглуздзіца, вельмі небяспечная, з якой тут нават эканамічны разлік нейкі паказвае элементарны, што гэта проста з'яўляецца формай накіравання грошаў у кішэні тых лабістаў, якія стаяць за гэтым праектам, як з Расіі, так і з Беларусі. Калі мы кажам пра нейкія там іншыя прадпрыемствы, быццам в Беларусі прыватны сектар, вось такі добры, магутны, там ён амаль 60% ВУПу робіць, гэта безглуздзіца татальная, гэта зноў мы кажам пра тыя схематознікі, гэта зноў кажу пра 10 тысяч людзей, якія прадстаўляюць менавіта гэта ЗАО беларускае кіраўніцтва, ім на нейкіх там варунках могуць дазволіць стаць уласнікамі гэтых прадпрыемстваў. І сёння вось менавіта гэта гіганцкія потокі іншай думкі, акрамя легалізацыі капіталаў і з того, каб завесці ў нашу краіну нейкія крэдытныя рэсурсы, я не бачу. Просто сёння яшчэ у кішэнь прысвоіць, вывесці грошы, ліквідаваць канкурэнцыю. А, напрыклад, калі вось, ведаеце, у нас так шмат трохбуквенных гэтых арганізацыяў, як КДБ, МВД, КГК. Вось яшчэ одна арганізацыя, якая, мабыць, можа таксама атрымае такія паўнамоцтвы, гэта ФПБ, Федэрацыя прафсаюзаў Беларусі, якая таксама будзе напрыканцы года правяраць усе прыватныя бізнес наконт таго, наколькі яны апрафсаюзены. І зноў, што гэта адбываецца? Зноў захоп альбо кансалідацыя ўлады тымі кланамі номенклатурна-сілавымі, якія зноў кіравалі нашай эканомікі апошніх 20 гадоў і размяркоўвалі немало, немного, недзе там 15-18 мільярдаў даляраў шэрая эканоміка і карупцыйная рэнта недзе 3 мільярды даляра. І вось гэтыя грошы могуць трапіць у Беларусі без канкурэнцыі, без надзору, без кантролю, без роўных варункаў з боку звычайных беларусаў. Яны будуць выкарыстоўваць розныя юрысдыкцыі. Напрыклад, вы глядзіце, нават гэты северны, паўночны бераг, які будзе ў Менску на 5 мільярдаў даляраў. Хто з'яўляецца бенефіцыарам гэтага сямейства? Карычаў, сербы, зноў нейкія арабы, а беларусаў сярод них фармальна няма. Хто з'яўляецца бенефіцыарам нейкіх кітайскіх праектаў? Зноў фармальна гэта кітайцы і нейкія таямнічыя беларусы. Беларуская нацыянальная тэхналагічная кампанія 14 заводаў. Хто з'яўляецца бенефіцыарам, акрамя офшораў і кыргызскіх спадароў, якія вось пад крымінальнымі справамі ў Кыргызстане знаходзяцца? Зноў нейкія ананімы з номенклатурна-кулуарных формаў. І мы ведаем, хто гэтыя людзі, таму што яны там вядомыя, яны ж краіна наша не такая уж вялікая. Вось, але тое, што адбываецца, Лукашенко можа спрабаваць сёння менавіта ўжо ператварыць сваю палітычную адміністратыўную ўладу, уладу эканамічную, уладу фармальна ўжо ўласнікаў усіх гэтых камандных высотаў, інфраструктуры і тых потокаў і актываў, якія рэгулярна будуць зарабляць яму там 3-5 мільярдаў даляраў. Вось гэта небяспека, з якой трэба сутыкнуцца, і яна, безумоўна, выцякае з таго палітычнага статусу, якой мае сёння Лукашенко. Чакайце, гэта ж Лукашенко пагражае, што вот калі паслухацца, ну вот таких як Романчук, ці там Бабарыку, ці там яшчэ вот каго-нибудь гэтых вот, як ён там любіць гаварыць, там нейкіх вот этих вот рэфарматараў, змагароў, то прыйдуць сюды злобныя западныя гэтыя толстасумы, якія скупяць усе прадпрыемствы беларускія, усіх рабочых павыганяюць, потым прадпрыемствы распрададуць на металлолом, і ўсё, і застанемся мы перад разбітым карытам. Вот. А паслухаючы вас, так атрымліваецца, што у нас і зараз ужо распрадаюць, толькі неяк вот, ну, не так відавочна.
Зміцер, пачалі распрадаваць ужо 20 гадоў таму. І калі мы паглядзім на тое, колькі людзей працуе ў прамысловасці, у транспарце, у рознічным гандлю, і хто з'яўляецца каралём рознічнага гандлю, гэта не беларускія структуры з Добрушу, альбо з Баранович, альбо з Гародні. Гэта Монако. Гэта тыя структуры, якія маюць свае карані альбо рэгістрацыю за межамі нашай краіны. І гэты працэс пайшоў глыбоко і пойдзе яшчэ глыбей. І справа ў тым, што калі Лукашенко кажа, што прыйдзе там Романчук альбо там Зміцер, Лукашук і пачнуць нешта распрадаваць, ён проста ліквідуе канкурэнтаў у вачах эканамічна неадукаванай масы людзей. Ён думае, што вось адкуль у нас з табой грош? Ну, у нас ёсць нейкія там ашчаднасці, не больш таго. У нас няма там нават не то, што мільярдаў, нават мільёнаў даляраў няма. У каго яны ёсць? Ёсць у тых людзей, якія апошнія 20 гадоў селі на гэтых потоках, на энергетычных. Кожны беларускі дзяржаўнае прадпрыемства аблеплена фірмамі пылесосамі, як кажуць, якія вымываюць грошы. Мне вось недавно сказалі такі прыклад вельмі трывожны, што сядзіць у турме дырэктар прадпрыемства яго сын за тое, што яны не пагадзіліся на схематоз, які прапанавала адна ім сілавая структура. І гэта адно з найбуйнейшых прадпрыемстваў нашай краіны. Як толькі дырэктар з'яўляецца сумненны, які хоча працаваць на карысць прадпрыемства, яго альбо ў турму, альбо ў схему, альбо ўвогуле звальняюць. Вось такая рэчаіснасць Беларусі. І калі Лукашенко кажа, што мы вось такія справядлівыя, ну можна шмат чаго казаць пра справядлівасць, роўнасць, альбо таксама законнасць у беларускай краіны, але тое, што адбываецца менавіта з актывамі, гэта сведчыць пра тое, што вось, як кажуць, пры канцы 80-х гадоў кажуць, лев прыгнуў. Вось менавіта гэты лев, які набраў жырку на карупцыйна схематозе, ён гатовіцца да прыжку, а прыкрыццём гэтага ўсё, безумоўна, будзе канстытуцыйны працэс, будзе легалізацыя тых партыяў палітычных рухаў, якія будуць прыкрываць той альбо іншы накірунак, а тое, што лібералы гэта за крадзеж, за тое, каб звольніць работнікаў і за ненавісць да эканомікі, ну гэта, кажуць, чорны піар. Ён быў і 30 гадоў таму, ён быў на іншым узроўні, ну а сёння дастаткова сказаць, што Чубайс, Кудрын, там, хто там яшчэ, Грэф, гэта лібералы, вось і ўсё, і Романчука туды, лібертарыянцаў туды, і людзі, якія проста з'яўляюцца часткай ужо інфармацыйнай кампаніі Лукашенка па пакрыццю менавіта гэтых працэсаў. Атрымліваецца, што у словах Лукашэнкі пра тое, што вот зараз нібыта ідзе, вот узгадаў так, што вот глядзіце, зараз там бунты па ўсім свеце адбываюцца, людзі выходзяць на вуліцу, маўляў, гэта перадзел такі свету, перадзел эканамічных нейкіх такіх вось дзялянак. Ну, то, у прынцыпе, логіка ў яго словах ёсць, таму што зараз... Няма, Зміцер, няма жаднай логікі, не трэба... Я маю... Ярослав, паслухай, я кажу пра тое, што зараз, калі людзі выходзяць у Беларусі на вуліцы, патрабуюць новых выбараў, патрабуюць, каб Лукашенко сышоў, то яны патрабуюць, ну, то есть, па выніку атрымаюць, калі дамогуцца, не толькі гэта, таму што потым давядзецца яшчэ разбірацца з усімі вось гэтымі эканамічнымі схемамі чорнымі, і, так бы мовіць, перадзяліць па-новым, то есть адбіраць у іх тое, што яны незаконна захапілі. Ну, трэба, безумоўна, зрабіць такую заяву, што новая ўлада пачне з адмены ўсіх тых праектаў, тых сделак і тых дамоўленасцяў, якія былі зроблены ў кантэксце менавіта гэта карупцыйных схематозу. Таму што калі мы будзем пагаджацца з тым, гэтыя схематознікі будуць рабіць адкаты для новай улады, і яна будзе карумпавана вельмі хутка. Я катэгарычна не пагаджуся з тым, што ідзе нейкі перадзел свету, гэта зноў такая мантра альбо чорны піар прапагандыстаў розных накірункаў. І калі мы кажам пра перадзел свету, мы кажам пра тое, што так, безумоўна, сёння там 4-я прамысловая рэвалюцыя. Паглядзіце на спісы тых кампаніяў, якія сёння каштуюць больш за $1 трыльён. Гэта новыя тэхналагічныя кампаніі, якія не маюць нічога агульнага з той старой эканомікай, кажуць, 3-й альбо 2-й прамысловай рэвалюцыі. У нас вось былі такія
падмуркі для таго, каб у нас была, ну, не можа не Крэмневая даліна, але, безумоўна, адзін з хабаў IT-сектару, які бы дапамог мадэрнізаваць усю прамысловасць, сектар паслуг і адукацыю. Але зноў гэта людзі, якія разумеюць толькі, як выкачваць грошы з бюджэту, губяць менавіта гэта, не разумеючы на то, што сёння капітал прадпрымальніцтва, капітал вытворцы, гэта не капітал, які толькі глядзіць на грошы, на матэрыяльныя актывы, а і гэта капітал, які глядзіць на свабоду, на магчымасці працаваць з усім светам, магчымасць разлічвацца ў кожнай валюце. Гэта людзі арганічна супраць таго дзяржплану і саўка, які ў Беларусі захаваўся апошнія 30 гадоў. І таму Беларусь з Лукашенко з'яўляецца небяспекай менавіта для гэтых людзей, для Беларусі, таму што калі зноў мы згубім і лекараў, і выкладчыкаў, і IT, і прадпрымальнікаў, і тых людзей, якія маюць велізарны досвед будаўніцтва прадпрыемстваў сучасных, гэта 3% насельніцтва і ўсё. І гэта у нас будзе Малдова, будзе Монголія, альбо яшчэ зручней сказаць, што будзе Буркіна-Фасо. Вось да чаго змяжае Лукашенко, але яму напляваць на то, таму што Буркіна-Фасо таксама ёсць 1% нейкіх там князькоў, якія жывуць вельмі добра і карыстаюцца айфонамі, сучаснымі там гаджетамі і нічымся не адказваюць. Як кажа Лукашенко, мы уже з'яўляецца ядернай дзяржавай, мы уже касмічнай дзяржавай сталі. Ну вот будем таксі абарыгенамі з касмічнай дзяржавай у афіцыйнай прапагандзе, альбо Макей, альбо нехта яшчэ будзе яшчэ адным раўндзе мінскага дыялога казаць пра тое, як добра Беларусь выкарыстоўвае свае прыродныя чыннікі для таго, каб супрацьстаяць усяму свету. І нейкі там чалавек з ІПМ будзе казаць, што добра, што Лукашенко не пашоў на рэформы, таму што гэта наш беларускі уклад у развіццё цывілізацыі. Ярослав, давайте вернемся до ядерной державы. Все ж таки, ці можете вы, вот нам же сказали, что зараз вот запустим БелАЭС, ну, правда, запустили, и яна неяк вот и распустилася изноўку назад, але тым не менш, что будем купаться тут у электрычнасці, ледзь не тут усё, что можно на электрычнасці у нас ужо будзе. Ці можно сказать, вот колькі мы будем платить за вот эту атомную электрычнасць у наших домах? Дмитрий, я гэта пытанне задаваў аўтарам гэтага праекту, прабачце, на першай палове 2000-х. Задаваў 10 гадоў таму, 5 гадоў таму, задаю сёння. І я бачу розныя лічбы ад людзей, якія там ад Сямашка да Міністэрства энергетыкі кажуць, называюць розныя лічбы ад 8,5 до 12 центаў за кілават-гадзіну. Хто гэта купіць, як гэта паплывае на канкурэнтаздольнасць, на тыя прадукцыйныя вытворчыя кошты, ніхто не кажа. Яны ўсе думаюць, а ці можна гэта казаць, ці не, калі Лукашенко сказаў, што трэба другую збудаваць. Ведаеце, той факт, што на працягу 17 гадоў рэалізацыі гэтага праекту адсутнічае эканамічны разлік і камерцыйная логіка гэтага праекту, сведчыць пра тое, што гэта звогуле не пра бізнес, гэта пра асваенне рэсурсаў. Я вельмі добра упэўнены, што тыя беларускія і расійскія кампаніі, якія кіравалі і будавалі, асвойвалі гэты крэдыт там у 7 альбо 10 мільярдаў даляраў, сталі мультымільянерамі, вельмі заможнымі людзьмі з, як кажуць, такая публікацыя была у украінскай прэсе з рахункамі ў Швайцарыі нерухомасцю, а на жаль, усе нашы трохбуквенныя арганізацыі нічога зрабілі від, што нічога не заўважылі, як і расійскія. І гэты аб'ект, гэта тая гіра, якая павесілі, які ўрад Лукашенко павесіў на шыю беларускай эканомікі вытворцам. І на самой справе, я думаю, будзе так. Для бізнеса прыватнага, тым больш такога, які не ў прафсаюзе, тарыфы будуць там 40-50 центаў кілават-гадзіну. Для насельніцтва ён, безумоўна, не будзе ніжэй за 6%, таму што мы сёння амаль плацім па 6 центаў за кілават-гадзіну. Нагадаю, што мы у межах імпарту электраэнергіі маглі бы купляць за 4,
І глядзіце, якая логіка беларускай вытворчасці атамнай электраэнергіі. Мы зруйнавалі стасункі з краны Балтыі, нічога не купляць не будуць. Расія не купляе, таму што ў Расіі ў Смаленскім рэгіёне хопіць электраэнергіі. У нас попыту на электраэнергіі столькі не патрэба. Вось, але ёсць праект или ёсць рашэнне Александра Лукашенко. Таму гэты Лукашенко, вось мы не думаю, ён заочна скончыў нейкі энергетычны універсітэт і сёння нам кажа пра нейкія схемы, вось змест якіх мы не разумеем, а можа зразумеем за 30-40 гадоў. Гэта такі жарт цынічны, але ну зноў у беларускай эканомікі ж ужо даўно няма эканомікі, няма нейкіх змястовых стратэгічных рашэнняў. Ёсць проста эмоцыі, ёсць спроба захапіць актывы, захаваць кантрольныя функцыі ЗАО Беларусь, і няма, а калі нехта не пагаджаецца, вон пайшоў, ніхто цябе не трымае ў краіне, выштурхаюць, а потым нават калі у цябе будзе беларускі пашпарт, ніхто цябе назад не возьме. Чакайце, вы сказали, што сёння мы платім 6 центаў за кілават-гадзіну, хоць маглі бы плаціць і 4. А калі пачнем купляць атамную электрычнасць, ну так бы мовіць, то будзем плаціць ад 8 до 12 центаў. 8 до 12 центаў гэта будзе базовая цана, а ведаем, у нас там амаль там 12 катэгорыяў плацельшчыкаў за электраэнергію. Ёсць тыя, напрыклад, як Гродны Азот, які атрымлівае заўжды цану з ніжкай з датацыяй ад дзяржавы, а ёсць тыя, якія вось плацяць, як у Менскую ведаю кампаніі, якія за электраэнергію плацяць 40-50 центаў кілават-гадзіну. І вось гэта і з'яўляецца той вось тымі інструментамі, якія выкарыстоўвае ўрад для таго, каб зрабіць нероўнасць варункаў працы, і для таго, каб адних вось лаяльных сваіх вось выносіць наверх, а тых, якія не згодныя з такой палітыкай, альбо тыя, якія маюць грамадзянскую палітыку, таптаць. Але зноў зазначу, калі б не было БелАЭС, калі б маглі бы купляць, зрабілі мы рынок згодна з еўрапейскімі стандартамі канкурэнцыі, генерацыі, выбарам вось тымі патрабіцелямі гэтай паслугі. У нас электраэнергія сёння была бы меней на 20%, прынамсі ніжэйшая, таннейшая для насельніцтва, чым гэта будзе пасля ўводу БелАЭС у строй. І зноў мы не ведаем, таму што Лукашенко можа сказаць так: ну добра, першы год насельніцтва будзе плаціць там 6 центаў кілават-гадзіну. Ну але потым трэба ж плаціць крэдыт, вось, і таму мы будзем плаціць там 7 альбо 8. Вось. А потым гэта будзе параўноўвацца, напрыклад, з там краінамі Еўразвязу, дзе цана недзе 13 для хатніх гаспадарстваў, але для прамысловасці сёння Польша плаціць менш, чым прамысловыя прадпрыемствы ў Беларусі. І вось гэта зноў, калі мы бачым інтарэсы тых людзей, якія я называю энергабароны, будаўнічыя бароны, фінансавыя бароны, таму што зноў расійскія фінансавыя структуры, якія крэдытавалі і падтрымлівалі фінансава гэты праект, безумоўна зарабілі свае грошы. Вось і кожны пры сваім. А беларуская вытворчасць, беларускі вось бізнес, ён безумоўна з'яўляецца, як кажуць з анекдота, тым казлом, які за ўсё гэта плаціць. Чынам атрымліваецца, што электраэнергіі, якую у нас наўрад ці хто будзе купляць, у нас будзе вышэй за крышу, але плаціць за яе мы будзем больш. Больш, таму што трэба будзе альбо закрываць, я не ведаю іншага накірунку там выкарыстання электраэнергіі, акрамя закрыцця старых генерацыйных магутнасцяў, я не бачу. Але ведаеце, найтаннейшая электраэнергія была гідраэлектрастанцыі. Там она была нават па коштах менш за 3 центы. Ну вот, калі логіка зрабіць канкурэнтаздольную паслугу, так, ну так заінвестуйце там у 3-4 гідраэлектрастанцыі, павысьце магутнасць, альбо не, добра, давайте зялёную энергетыку рабіць. Сённяшнія сонечныя батарэі такія, што яны па коштам вельмі канкурэнтаздольныя, і гэта кілават-гадзіна там атрымліваецца вельмі добра. Ветракі, шмат таго, што можна паліць і выкарыстоўваць для генерацыі электраэнергіі і цяпла. І чымалая энергетыка. Вось дзе магутны патэнцыял. Але зноў загналі ў дзяржплан, таму што, зноў, нагадаю, стратэгічную памылку, якую зрабілі планавікі у першай палове 2000-х гадоў. Тады, калі беларуская эканоміка расла з тэмпамі 7-8%
ВУП у год, для Лукашенка казалі, вось гэты тренд, які будзе захоўвацца на 20 гадоў наперад, і трэба будаваць менавіта БелАЭС, таму што будзе велізарны попыт на электраэнергію, на цэмент, на шкло, на дзераўапрацоўку, менавіта ўсё. І вось Лукашенко, калі ён падумаў, о, глядзіце, мы сёння заінвестуем, заўтра заробім там у 2 разы больш, вось гэта ментальная, тэарэтычная памылка, якую зрабіў Лукашенко і яго ўрады, яка давяла да амяртвлення таксічных актываў і менавіта да той памылкі, якую маем сёння у постаці БелАЭС, якая будзе вось альбо запушчана, альбо ўжо запушчана гэта рэакцыя, дзе ніхто не ведае, і з якая з'яўляецца, ну, як кажуць, вось гэтым ярмом на шыі беларускіх плацельшчыкаў на працягу там 30-50 гадоў. А другая АЭС, гэта, я думаю, толькі для піару, каб не размаўляць пра той палітычны, гуманітарны крызіс, які сёння ў краіне адбываецца, што беларусаў турбуе, безумоўна, бяспека. БелАЭС – это бяспека. Ну вось тады давайте, людзі, размаўляйце пра другую БелАЭС, спрачайцеся, каб толькі не распрачаліся наконт пытак, зверств і вось тых нацысцкіх стаўлення сілавых структураў да звычайных беларусаў у турмах, на Крэсціна і ў іншых месцах. Дзякуй вялікі. Ну вось такі прагноз ад эканаміста Яраслава Романчука. Ну што ж, будзем чакаць і спадзявацца на змены да лепшага. Дзякуй вялікі, Яраслав Романчук, Зміцер Лукашук. Да сустрэчы. Не хварэйце.